вы поставілі умовы. Я цытую: каб аднавіць дадзеныя, давядзецца дыктатару вызваліць усіх палітзняволеных Гродна Азота плюс 75 палітзняволеных з найгоршым станам здароўя. Які вынік атрымалі? Звярнуліся. Але нават калі да нас звярнуцца, мы гатовы гэта ўсё рабіць не публічна. Я не буду сидзець тут на Еўрорады і каментаваць аб тым, каго вызвалі і ці вызвалі па-за нас. Мы гатовы, каб няхай яны там прычыны даюць іншыя, і ніколі мы не будзем сцвярджаць. Галоўнае, каб нашых палонных, каб нашых людзей асвабаждалі з турам. Падкрэслю, гэта, конечно, не рашае агульнай праблемы. Рэжым можа набраць у турмы іншых людзей, мы гэта разумеем, але змагацца за нашых людзей патрэбна, і праца над змяненнем рэжыму ўсё роўна патрэбна. Але пакуль ёсць магчымасць патрабаваць, мы гэта робім, і мы сапраўды гатовыя на перамовы, на непублічныя перамовы, ці там праз нейкі месенджеры, ці асабіста там я гатовая ў гэтым кантэксце выступаць, мы гатовы не рабіць з гэтага піару, таму што гэта не галоўнае для нас, як у прынцыпе наша рэпутацыя паказвае на працягу 3 гадоў.